першы дзень другога пасяджэння 7-го ўсебеларускага народнага сходу магчымасць пачуць шчырае і смелае меркаванне кіраўніка дзяржавы і атрымаць канкрэтную праграму дзеянняў. Сваё выступленне прэзідэнт пачынае з самай важкай тэмы – эканамічных выклікаў. Мы договорились тогда, никаких ссылок на санкции. Не было времени мусолить эти темы, надо было сражаться за каждый экспортный рубль. В 2020 году мы поставили планку по наращиванию экспорта до 50 миллиардов долларов. В итоге не просто получили эту цифру, но и продолжили вести торговые отношения почти со 190 странами мира. Кіраўнік дзяржавы нагадаў, 2025 год выніковы ў пяцігодцы, але краіна захавала і прымножыла моцны рэальны сектар эканомікі, нічога не згубіўшы з савецкай спадчыны. У сусветным рэйтынгу канкурэнтаздольнасці прамысловасці ў нас 56-я пазіцыя сярод 150 краін. Гомельскія прадпрыемствы таксама ставяць курс на развіццё. Александр Лукашенко заверыў, у Беларусі стабільная эканоміка, даўгавая нагрузка зніжаецца, золотавалютныя рэзервы знаходзяцца на гістарычным максімуме. Прэзідэнт канстатаваў, што улічваючы зыходныя ўмовы ў ходзе завяршальнай пяцігодкі, вынікі для прывычнага жыцця людзей у цэлым прымальныя. Забяспечаны стабільная занятасць, дастойны ўзровень даходаў і самае галоўнае – бяспека. Гаворачы пра нявырашаныя эканамічныя задачы, кіраўнік дзяржавы абазначыў важнасць тэхналагічнага суверэнітэту. Асабліва важна ў рэальным сектары павышаць хуткасць укаранення перспектыўных распрацовак, заявіў Александр Лукашенко. Гамельчане з кожным годам ідуць у нагу з часам і гатовыя да ўкаранення сучасных тэхналогій. Кіраўнік дзяржавы таксама звярнуў увагу, што сёння ўсе развітыя краіны сутыкнуліся з беспрэцэдэнтным зніжэннем нараджальнасці і стварэннем насельніцтва. На жаль, Беларусь не выключэнне. Прэзідэнт нагадаў, што па аказанні медыцынскай дапамогі маці і дзецям Беларусь захоўвае лідзіруючыя пазіцыі ў свеце і доўгі час, утрымлівае нізкія паказчыкі дзіцячай і мацярынскай смяротнасці, што з'яўляецца вялікім дасягненнем. Але гэтага ўжо мала, упэўнены Александр Лукашенко. Каб захоўваць колькасць насельніцтва у сем'ях павінны нараджацца па 3 дзіцяці, падкрэсліў кіраўнік дзяржавы. Гэты тэзіс быў сустрэчаны апладысментамі. За пасланнем прэзідэнта назірала ўся Гомельшчына. Журналісты тэлерадыёкампаніі «Гомель» на аловак бралі ключавыя тэзісы не толькі для жыцця, але і для працы. Бо галоўная задача журналіста – данесці самае важнае да аўдыторыі. Якой будзе Беларусь, залежыць толькі ад яе грамадзян, адзначыў кіраўнік дзяржавы. Прэзідэнт арыентаваў, што кожны павінен думаць аб тым, каб наша краіна развівалася.